Зрабіць сваімі рукамі папяровы макет аднаго з самых вялікіх на тэрыторыі Беларусі замкаў замак Гедыміна сёння змаглі вучні 6-й сярэдняй школы горада Гродна. Распрацоўкай такіх маленькіх дэталей займаецца гарадзенскі інжынер Ігар Адасік, а яго жонка-гісторык падрыхтоўваюць даведкавую інфармацыю пра той ці іншы помнік Беларусі. Ідэя ўзнікла ўвогуле на факультэце гісторыі, камунікацыі і турызма, калі ўзнікла праблема з тым, чым заняць дзетак, якія прыходзяць на школу юнага гісторыка. Гэта гурток наш. І мы падумалі, што цікава было б з імі займацца вывучэннем беларускіх замкаў, менавіта замкаў Гродзеншчыны. І тады я звярнулася да свайго умельца для таго, каб ён паспрабаваў зрабіць невялікую распрацовачку спачатку Гродзенскага замка. Хацелася б зрабіць так, каб Гродзенскі замак быў не толькі ў музеі універсітэта, але і ў дзетак на стале, каб яны ведалі. Ну не то, што копія, это такой пацешны макет. У калекцыі праекта «Замкі Беларусі» ўжо налічваецца 9 папяровых мадэлей. Кожную з іх можна скласці не больш, чым за паўгадзіны. А гістарычная даведка распавядзе не толькі пра замкі, але таксама аб іх кіраўніках і незвычайных фактах. Віктар з маленства цікавіцца гісторыяй сваёй краіны, таму магчымасцю самастойна зрабіць папяровую мадэль тых мясцін, дзе ён ужо пабываў, вельмі задаволены. Я очень люблю историю, и я знаю про Садковскую церковь. Я туда ездил с воскресной школы, и там есть очень чудотворная икона Божьей Матери, Марии. И там люди приходят к ней и кланяются. Потом все люди, которые к ней прикладываются, выздоравливают. Я бы хотела приобрести такую церковь. Макет такой. Да, макет, да. Галоўная мэта стварэння такіх папяровых замкаў – гэта папулярызацыя беларускай гісторыі і архітэктуры сярод школьнікаў. Для таго, каб дзеці, а таксама іх бацькі маглі ў такой вясёлай форме цікавіцца прыгажосцямі нашай роднай спадчыны. Дзіяна Шыцік, Анатоль Баярынцаў, навіны Гродна+.